павінна адсохнуць рука таго, хто гэты скарб там адкапае, калі это не мая рука. То ёсць карта як пірацкая, на ёй крыжыкам адзначана. Людзі заўжды любяць гісторыі пра скарбы, і часам они сапраўды камічныя. Нявестка засякла 100 курэй, і ёй дастаўся гаршчок з золатам. Такое дзіцячае ўяўленне, што скарб это мае быць нейкі куфэрак. Куфэрак закаваны з замочкам, і там унутры там пірацкае золата. Мой прадзед свята наказваў усім, што калі раптам нехта будзе перабудоўваць хату, каб былі вельмі асцярожныя і уважлівыя, бо там пад падлогай схаваны таксама глячык з манеткамі. Прывітанне. Гэта падкаст «Гістфак» на Платном Медыа. Мяне зовут Дар'я Палынская і са мной у студыі Алесь Кіркевіч. Прывітанне. І сёння мы будзем размаўляць пра грошы. Згубленыя, страчаныя, схаваныя, а ўрэшце рэшт знойдзеныя. А менавіта пра беларускія скарбы. Так, паговорым пра скарбы. Пачаць можна з таго, што знойдзеныя. Далёка не все скарбы яшчэ знойдзеныя, таму што Рыбцевіч, калісьці Валентин Рыбцевіч, адзін з вялікіх спецыялістаў, ужо адышоўшы ў лепшы свет, па нумізматыцы, па скарбах, па гісторыі скарбаў, ён праводзіў такую статыстыку, што в Беларусі штогод знаходзяць каля 10 скарбаў, і з іх толькі 2 ў лепшым выпадку трапляе ў нейкія дзяржаўныя установы, ў музеі, карацей, і да навукоўцаў, у рэшце-рэшт. Астатнія разыходзяцца. Ну і з этого можна рабіць выснову, што іх знаходзяць яшчэ і дагэтуль, і рэальных аб'ёмаў гэтых скарбаў нам сабе ўявіць все ж такі цяжка. Але давай, можа быць, спачатку акрэслім, каб нашы слухачы таксама разумелі, што канкрэтна маем на ўвазе пад паняццем скарб. Бо скарб тэарэтычна называюць таксама там радзівілаўскія зборы, скарбы там каралевы Ганны, але гэта трошкі больш шырокае. Так, гэта трошкі не тое, бо сёння мы паговорым менавіта пра дэпазітныя скарбы, то бок пра тыя грошы альбо эквіваленты грошаў, фінансавыя сродкі, якія людзі паклалі ў дэпазіт, факту бок закапалі ў зямлю, схавалі у нейкіх там пад падлогай дома, ці там каля печы недзе там прыхавалі, альбо там в дупле дрэва, альбо у борці. Быў папулярны спосаб хаваць у борцях пчаліных грошы. Ось. І зразумела, калі чалавек это хаваў, ён меў надзею гэта забраць. Ось. Ці аднамомантна забраць, ці былі такія, то есть как реально банкаўская ячейка, чалавек туды данасіў перыядычна туды браў, то бок актыўна карыстаўся сваім дэпазітам, і толькі ён ведаў, дзе ён ляжыць, гэты дэпазіт. Таму што банкаўская сістэма ў нас, саряна, не была развітая, і чалавек больш давяраў роднай зямлі, роднаму чарназёму каля сваёй хаты, куды можна это схаваць і пакласці. Ёсць, праўда, выключэнне. Это рытуальныя так званыя скарбы, таму што часам знаходзяць, напрыклад, это калі казаць пра часы перасялення народаў, калі казаць пра часы готаў, калі казаць пра вікінгаў, разам з пахаваннем жаўнера, як правіла, дружынніка, знаходзяць яго паламаны меч, умоўна кажучы, і пэўныя грашовыя сродкі. Это могуць быць і грывні, сліткі, і самі манеты розныя, і куфічныя дырхемы, і заходнееўрапейскія манеты. В тым ліку такі лом упрыгожванняў, менавіта лом, таму што тут уже справа была не ў упрыгожваннях, а ў увазе срэбра ці золата. Вось, дарэчы, адзін з такіх скарбаў, наколькі я ведаю, быў знойдзены ў 2000-х гадах каля Бярэзіны, і там вось менавіта, што ідзе рака, ёсць бераг ракі, і ён абсыпаўся, і там вось быў вельмі незвычайны, даследчыкі яшчэ спрабавалі зразумець, што гэта, бо меч быў пераламаны, і яно не выглядае як нешта такое выпадкова пакінутае, а хутчэйся як рэальна нейкая такая дань, можа быць, ці... Это міфалогія германскіх народаў, што меч павінен быць зламаны, таму што ён уже таксама пераходзіць у іншы свет, чалавек сам спалены труп, а вось грошы, напрыклад, яны маглі уцэлець ад агня і захавацца, то бок вось гэтыя скарбы і таксама так знаходзяць. Але найчасцей, канешне, скарбы гэта менавіта дэпазіт, калі чалавек схаваў. Это мог быць купец, это мог быць рамеснік. Скарбы, безумоўна, вельмі розныя па свайму зместу. Гэта можа быць... Дарэчы, таксама цікавае пытанне, а колькі манет гэта ўжо скарб? 3 манеты это скарб, а 20, а часам іх знаходзяць па некалькі тысяч. То бок, і зноў жа скарб, ён дае добрае, дапамагае зразумець, хто мог яго схаваць. Таму што ёсць скарбы такіх тагачасных, не самых заможных людзей, нам бамжоў бы зараз сказалі, калі это глечык поўны манет, да, апошнія чалавек сабраў, але это будуць медныя барацінкі. Это самая дробная манета памерам з сучасную беларускую капейку 1660-х гадоў. То бок, нібыта манет шмат, але гэта не ёсць нейкай вялікай сумай. Іншая справа, калі гэта там скарб срэбра, калі кажам пра 16-17 стагоддзе, калі там будуць талеры заходнееўрапейскія,
ці нават абрэзкі гэтых талераў, але ўжо чалавек вось нешта там накапіў. Калі кажам пра часы Русі умоўна і ВКЛ, это вот скарбы грыўняў, то бок невялікіх такіх слітачкаў срэбраных, з якіх часам чалавек мог проста адрызаць патрэбную яму суму і расплачвацца, а грыўня шла там далей, напрыклад, лежала ў зямлі. Ну, вось цікава, што, умоўна, калі мы кажам пра купцоў, ваяров, гэта такое нешта вельмі ранняе, але, напрыклад, у мяне ёсць гісторыя, што мой прадзед свята наказваў усім, што калі раптам нехта будзе перабудоўваць хату, каб былі вельмі асцярожныя і уважлівыя, бо там пад падлогай схаваны таксама глячык з манеткамі. Якія манеткі, навошта? Але гэта хутчэйся таксама такі тып скарба, который вось ён быў згублены, магчыма, быў забыты, але вось, напрыклад, мае бацькі свята вераць у то, што магчыма, ён там все-таки ёсць. Это з міжваеннага часу, напэўна, гісторыя. Думаю, што это яшчэ дарэвалюцыйна. Ну, то бок, улада мяняецца, як бы цалкам я іх разумею. Адзіны спосаб захаваць штосьці, это вось дома. Да, то бок, вось, калі мы кажам так вот, можа быць, з гонарам, што Беларусь гэта краіна скарбаў, у нас сапраўды вельмі шмат скарбаў розных эпохаў, але гэта ж не ад добрага жыцця, то бок, кожны скарб, як кажа, гэта гісторыя чыесьці трагедыі. Бо чалавек у рэшце рэшт не вярнуўся і не забраў свае грошы. Чаму? Мы не ведаем. Ці яго забілі, ці звялі ў палон. Ну, тэарэтычна, канешне, можа быць, што ён проста забыў, дзе гэта закапаў. І, але, напэўна, ж меў матывацыю як бы шукаць. Ну, то бок, хутчэй за ўсё, чалавек ужо проста меў не вельмі добры лёс. І гэта вельмі добра прасочваецца ўжо ў позніх, уже гісторыя бліжэй нашага часу, гэта скарбы часоў Другой сусветнай вайны, скарбы 39-го года, напрыклад, то бок, калі людзі меліся вельмі хутка адкульсьці з'язджаць, альбо сыходзіць, але мелі надзею, канешне ж, вярнуцца. То бок, напрыклад, так ёсць скарбы там 39-го года закапаныя, дзе будуць і нейкія залатыя срэбраныя ўпрыгожванні, часам узнагароды міжваеннай Польшы, альбо гісторыі жыдоўскіх скарбаў, которые знаходзяць на тэрыторыі жыдоўскіх гетаў. Вот Гродна такіх некалькі нават, по-моему, знайшлі. Это з залатымі манетамі, з чырвонцамі, з зубнымі пратэзамі, часам залатымі. То бок чалавек таксама быў замкнёны ў гетта. Там, зразумела, было нейкае сваё фінансавае жыццё, але чалавек вот прыхаваў нейкія там свае запасы і па зразумелых прычынах за імі не вярнуўся. Але вот гэтая тэма, она працавала ж і ў ранейшай гісторыі. То бок гэта таксама гісторыі тых людзей, которые не змаглі забраць тое, што ім належала. Ну, але акрамя таксама прыватных гісторый, скарбы назаўсёды пра агульную гісторыю таксама. Умоўна, адзін скарб, ён утрымлівае сабе звычайна россып манет, прычым розных перыядаў можа быць, часцей за ўсё гэта проста нейкая зборка. І гэта таксама такі гістарычны фактар, умоўна, калі гэта нейкі гандлёвы скарб, скарб гандляроў, купцоў там заможных, то ён паказвае і арэал камунікацыі грашовай. Да, вось у Рыбцевіча, напрыклад, прыведзены вельмі цікавы момант. Это скарб з села Стары Дзедзін у Магілёўскай вобласці. Там былі манеты розных краін, 10-го стагоддзя пераважна чаканкі. І ён тут падае проста офігенную зборку вот этих вот лакацый чеканки гэтых монет, то бок іх не чеканілі на тэрыторыі Беларусі, тым больш там у вёскі Стары Дзедзін. А это былі монеты, напрыклад, там з Самарканда, з Ісфахана, з Регенсбурга, з Константинополя. То бок мы можам сабе ўявіць, наколькі фактычна шырокая была вот эта гандлёвая сетка, і тое, што Беларусь на той час знаходзілася на дароге з варягаў у грекі, то бок Падзвінне, Падняпроўе, Волакі паміж імі, яно вось давала такую вось фішку і такой бонус в плане мабільнасці капіталаў. І таму вельмі часта в адзін скарбе могуць быць і арабскія манеты, і еўрапейскія манеты, і ўпрыгожванні, которые часта вылітыя з тых жа самых манет, то бок заходили арабские дырхемы з руднікоў у Сярэдняй Азіі до нас. А з чаго нашым, напрыклад, рабіць упрыгожванні, альбо там шыйныя грыўні для жанчын. Ты пераплаўляеш гэтыя манеты. Прыгожая монетка. Да, прыгожая монетка. І срэбра жыве далей, просто мяняючы форму. І это тое, што адрознівае фінансавую культуру таго часу, калі мы кажам там пра сярэднявечча, нават новы час, што важны метал. І гэта тое, што знікла фактычна ў 20 стагоддзі, таму што з'явіліся паперкі. Ну, ты ж паперку не пераплавіш у іншую паперку. Паперка, ось новая ўлада прыйшла, старыя грошы абясцэніліся. Як было там пасля рэвалюцыі 17-го года, як часта ось моя бабуля распавядала, у них у вёсцы Цілічына на Віцебшчыне на падстрэшшы лежала куча гэтых ось папяровых там 5-рублёвікаў, 10-рублёвікаў царскіх. Но маці пыталася, адкуль гэта? Кажа, там нас падманулі, мы карову прадалі, карацей, за гэтыя рублі. Ну і все, а это уже не грошы, она нікому не патрэбная.
Таму Ну, вось, дарэчы, у гэтым плане цікавы скарб з вёскі Вішчына на Рагачоўшчыне. Даследчыкі раскапалі, што якби гэты замак быў у 13 стагоддзі спалены, там была бітва, і якраз недзе ці то ў сутарэннях, ці то ў падмурках знайшлі, і гэты скарб быў, як называецца, грашова-рэчыўны. То бок у ім было не столькі там каштоўных манет, колькі ўпрыгожванняў. Прычым ўпрыгожванні самых розных тыпаў з розных краёў. І я так разумею, што гэта ж таксама як валюта. У большай ступені. Безумоўна, таму што стагоддзя да 16-го, в прынцыпе, грала галоўную ролю вага. То бок нават дзяржава, она не ўмешвалася ў гэта, а ўжо пасля пачалі дурыць людзей, умоўна кажучы, што грош меўся ўтрымліваць столькі срэбра, ён утрымліваў менш, потом праз 10 гадоў яшчэ менш, і ўрэшце рэшт проста, таксама шла такая інфляцыя. А до 16-го стагоддзя, умоўна кажучы, эканоміка была больш шчырай, таму што мае значэнне проба метала і яго вага. І ты ўжо сам разлічваешся, абсалютна неважна, што на этой манеце напісана, імя якога монарха, альбо вось таксама цікава, што думалі нашы продкі далёкія, калі да іх траплялі арабскія дырхемы. Яны ж не могуць зразумець навогул, што там напісана. Можа быць, мы шмат не ведаем пра нас. Альбо перыяд перасялення народаў, калі рымскія дынарыі траплялі. То бок там выяўлены рымскія імператары, цэзары, напісаны тэкст, з іншага боку нейкія багі выяўлены. А што яны думалі, адкуль гэта ўсё прыйшло? То бок такі момант чыста такі социокультурны і псіхалагічны. То бок, маўляў, недзе далёка ёсць краіна, дзе вось так вось робяць такія манеты, робяць такія рэчы, і жывуць такія вось людзі з такімі партрэтамі. Вось цікава, што ёсць звесткі, што адныя з першых такіх грашовых наміналаў гэта ў нас першае-трэцяе стагоддзя нашай эры, то бок грошы антычнасці. Яшчэ раней, мовна кажучы, яшчэ манеты панцікапея трапляюцца ў нас, але то бок это до нашай эры яшчэ перыяд, на Падняпроўі, Падзвінні ёсць знаходкі. То бок зараз, на жаль, ці на шчасце, в эпоху чорных капальнікаў проста куды большы матэрыял усплывае для вывучэння, чым у часы таго ж Ріпцевіча. А з іншага боку, мінус нашага часу в тым, што у часы Ріпцевіча, гады 60-е, 70-е, 80-е, было куды больш шансаў, што школьнік умоўны, который знойдзе клад са сваімі сябрамі, калі гуляе каля рэчкі, ён панясе яго в музей. Зараз школьнік зойдзе в інтэрнэт і паглядзіць, колькі это каштуе. І умоўны школьнік. Вось, дарэчы, гэта вельмі цікавы момант пра знаходжанне нашых скарбаў, што, понятна, што казачнай вось гэтай мадэлі, што ёсць карта, як пірацкая, на ёй крыжыкам адзначана, там або недзе ва ўспамінах запісана, што вось, трэба там шукаць. Мадэль савецкіх мульцікаў. Да, такога ў нас няма. І большасць скарбаў яны знаходзіліся выпадкова. І мне вельмі падабаюцца гісторыі. Напрыклад, вось проста на ўскідку некалькі скарбаў, которые былі знойдзены. Гальчанскі скарб выпадкова, частка разышлася па руках. Мой любімы скарб з вёскі Гарошкі на Міншчыне, які быў знойдзены падчас пасадкі бульбы. То бок на 30 сантыметраў капнулі, знайшлі алавяную пасудзіну ў скрыні такой драўлянай. Таксама, што пра яго адзначаюць, гэта тое, што частка разышлася па руках, але 4500 манет патрапілі вось ужо ва ўстановы навуковыя. Зноўку ж, тое, што школьнікі, адныя з папулярных паходаў кладашукальнікаў, вось адзін з самых вядомых беларускіх скарбаў, гэта з Полачыны, з вёскі Казянкі. І там таксама была гісторыя, што хлопцы ішлі праз поле, а там поле ўскапвалася, вось яны ўбачылі манеты, далей пачалі капаць і ўжо выкапалі цэлы скарб. Нагапіхалі поўныя кішэні, пабеглі па вёсцы, вёска адразу узбударажылася, але вучоныя змаглі адтуль здабыць больш за 20 кілаграмаў манет. Пасабіралі назад па людзях. Недзе па ўспамінах, дарэчы, было, што навукоўцы, калі прыходзілі на месца, дзе быў аб'яўлены скарб, яны ж прыходзілі ўжо апошнімі. Людзі паспявалі ўжо ўсё там перагаварыць, падзяліцца. І атрымліваецца, і яны потым хадзілі і выпрошвалі. Все-таки, хто першы. Быў час, калі навуковец яшчэ быў нейкім чалавекам з корачкай важным, который мог нешта выпрасіць. Зараз я ўяўляю сабе супрацоўніка музея, который ў вёсцы будзе ў кагосьці штосьці выпрошваць. Вось, калі казаць пра полацкі скарб 1984 года, там была таксама такая гісторыя, што стадыён, там дзе вал Івана Грознага, там такая, ніхто не думаў, што там калісьці нехта жыў, што там могуць быць скарб, але таксама ўскапвалі гэтую тэрыторыю, і супрацоўніца заўважыла нейкія скруткі.
Як бы нават не манеты, просто нейкія скруткі брудныя, і вось яна частку взяла сабе, частку камусьці аддала, потым прыйшла, адмыла і зразумела, што нешта тут не так, каштоўна. Скруткі палатняныя? Не, металічныя. То бок гэта былі вось гэтыя шыйныя, як яны называюцца? Ну, шыйныя грыўні. Да, і там было вось 5 бранзалетаў, вось шыйная грыўня, так. І якраз тады ўсе адразу запанікавалі, гэта у нас яшчэ быў 1984 год, кшталту, што з гэтым рабіць, і прыйшоў загадчык музея, і вось ён пад сваю распіску аднёс Сафійскі сабор, і ўжо потым прыехалі вучоныя, і там ужо пачалі гэта ўсё вывучаць. Ну, таксама цікава. Ну, дарэчы, пра форму, таму што скруткі, не скруткі, часцей за ўсё мы уяўляем сабе, ну, такое дзіцячае ўяўленне, што скарб это мае быць нейкі куфэрак. Куфэрак закаваны з замочкам, і там унутры пірацкае золата. Часцей за ўсё это, канешне ж, гаршчок, закручаны нейкай тканінай, і там усярэдзіне пакладзеныя гэтыя манеты. Часам маглі там яшчэ чымсьці это ўсё припечатаць, там, воскам, напрыклад. А часам в тканіне проста знаходзіцца скрутачак, в тканіну загорнуты, і там можа быць не абавязкова там гара цэлая тых манет, а там можа быць некалькі, нават 20 якіх-небудзь, там 10 залатых манет, але это вялікія грошы. Нават на той час, думаю, і зараз 10 чырвонцаў ніхто не адмовіцца ніколі. Вось. От пра борці я ўжо ўзгадаў, вельмі цікавая гісторыя, што людзі хавалі ў борці, ну таму што, маўляў, ну борць, там пчолы, хто туды палезе. І падчас адной з войнаў, здаецца, падчас паўночнай вайны, ці шведы, ці расейцы, гэта я ўжо не згадаю, мелі спецыяльны загад, как бы рубіць гэтыя борці, шукаючы грошы. Таму што гэта было патэнцыйна. Каб перакопваць, ты ж не будзеш тэрыторыю, как бы, а вось борці можна парубіць, раптам там можна знайсці. Вось. Ну, да, чаму бы не. Ну, і яшчэ ведаю, што вось са спосабу захавання гэта магло быць нешта з бярэсты, або, ну, нават проста калі гэта гліняныя гаршкі, і яны неяк псуюцца, да, там тым же самым трактарам, або разбіваюцца, то потым манеты апынуліся так на нейкай прасторы расцягнутыя. Это ёсць нават такі панятак распаханыя клады, разараныя, то бок, і потом альбо калісьці быў таксама такі вучоны Віктор Іванович Какарека, уже таксама, на жаль, памерлы, нумізмат, і ён так вот калісьці пісаў такой, как аб'яўкі, што знайшлі манету ў сябе, званіце, прыедзем, знойдзем все астатнія. Ну, то бок, реально, ты можаш знайсці одну манету, две, але калі чалавек прыходзіць уже з металодэтэктарам і нейкую плошчу можа, напрыклад, пакрыць, і акажацца, што там будзе пад 100 монет, просто яны ўжо раскіданыя. Поле ж кожны год, ну, абрабляецца, напрыклад, і вось за нейкі час оно можа просто этот клад разысціся па даволі вялікай тэрыторыі. Ну вот, дарэчы, да, была таксама інфа пра адзін са скарбаў, правда, ўжо не памятаю, дзе менавіта, што кшталту ў адным месцы знайшлі скарб, і, ну, як бы ўсё, раскопкі яны дастаткова абмежаваныя ў, так, скажем так, магчымасцях. А потым на гэтым месцы стала яно такой меккай металашукальнікаў, людзей з металашукальнікамі, і адтуль яшчэ вельмі шмат здабылі манет. Штогод можна прыходзіць і новыя раскапваць. Ну, уласна, так і робіцца. Ну, і, як бы, людзі заўжды любяць гісторыі пра скарбы, і часам они сапраўды камічныя, таму што вот есть, напрыклад, свінскі скарб, так званы, я зноў жа не ўзгадаю лакацыю, якая там вёска, які реально выкапала свіня. Ну, або сарокі, которые знаходзяцца манеткі. Реальная гісторыя, калі ў гняздзе, старым гняздзе сарочыным знайшлі кучу старажытных манет, як они туды папалі. Сарока любіць тое, што блішчыць. Недзе разараў, напрыклад, там трактар, скарб, ну і как бы она просто да сябе это все наносила. Легенды, кшталт, вот я вельмі люблю там пра срэбраную дарогу, як так атрымалася, таму што там скарб быў закапаны пры дарозе, разбилось, ну, глечик сам колесом, умовно кажучи, и это все просто высыпалось. На Освещине была літаральна такая гісторыя, калі там была паводка, дарогу размыла, і там 300 монеток, так хопа. І гэта ж вельмі цікавы таксама пласт, уже такі этнапсіхалагічны, в плане, што нашы продкі сапраўды шмарылі знайсці скарб. Бо гэта як зараз, не ведаю, выйграць в латарею, альбо там прачытаць кніжку пра ўспешны ўспех і стаць мільянерам за адзін дзень. Адна з гісторый, які я сабе таксама выпісала, гэта са Смаргоні, 1987 год, адзін бульдазерыст працаваў і знайшоў нешта вагой 7,5 кілаграмаў. Падумаў, што гэта жалезякі, нічога не вартага, але паставіў сабе на балкон, паказваў сябрам і раздаваў па манетцы. Потым адзін з сяброў апынуўся кімсьці з музея, ну, відаць, неяк некуды паведаміў пра гэта, і ўжо скарб апынуўся ў музеі, і апынулася, што гэта колькі там 2500, па-мойму, яшчэ нават дырхемаў. Куфічныя дырхемаў. Ну, то бок.
Ну, у майго дзядзькі быў знаёмы, который знайшоў клад барацінак, ці ён, ці яго бацька, это на Гарадзеншчыне было, і его просто здалі на метал. Цвет мета, як кажуць. Ну, бываюць, на жаль, такія гісторыі. Але я пра іншае, пра то, што ўсё ж такі этнаграфічна фіксуецца такая ўсё ж такі вось цікавасць людзей да скарбаў, асобныя дні, купалі, здаецца, вот калі купалі, трэба шукаць скарбы. Вот агеньчыкі, якія гараць, трэба там пайсці ноччу, і над скарбам будзе падымацца невялічкі агеньчык, маўляў. Ось. І там трэба хаваць. Куча легендаў, як ведзьмы шукалі скарбы, ведзьмы шукаюць там нейкі спецыяльны дзень. Ну, то бок гэта мажлівасць просто вельмі хутка узбагаціцца, это такая вот своеасаблівая мара таго часу. Ну, а раптам я знайду скарб і вырашу шмат сваіх фінансавых праблемаў. Але пры гэтым, калі казаць пра міфапаэтычнае мысленне, пра менавіта этнаграфічныя запісы, там ёсць такая трохі дыхатамія, кшталту з аднаго боку, да, паўсюль скарбы, усе ведаюць, што Напалеон пакідаў скарбы, шведы пакідалі скарбы, там вось партызаны пакідалі скарбы, але пры гэтым, ну і што чорт, уласна, пакідае скарбы, якія можна знайсці, але пры гэтым ёсць такі наратыў, што кшталту гэта не тваё, не бяры, іначай будуць праблемы. Ну, тут, мне здаецца, хутчэй пытанне в тым, як абысці, таму што праклятыя скарбы, заклятыя скарбы. Таксама ж ёсць такі тэрмін, што чалавек там, закопваючы, там, накладаў нейкі праклён, ці клаў там нейкі крыжык, ці сказаў, там, павінна адсохнуць рука таго, хто гэты скарб там адкапае, калі это не моя рука. І была ж такое павер'е, што чалавек, как бы, нейкі, который ведаў, дзе ён ляжыць, ён пайшоў просто адрэзанай курынай нагой гэты скарб выкапваў, каб не яго рука яго выкапвала, а нібыта там іншая. Ну, вот у запісах ёсць шмат такіх гісторый. У мяне ёсць адна таксама пра гэта, пра тое, як абысці праклён на скарбы. Ну, да, таксама момант, вот ты казаў пра купалі, што гэта момант сутыкнення нашага свету з іншасветам, і таму як бы тое, што схавана, становіцца яўным, і як бы хоча, каб яго знайшлі. А ёсць яшчэ такі момант, што людзі самі маглі пасылаць пракляцце, і беларусы былі крэатыўныя, і вось проста адна гісторыя, што раней старыя дзецям грошы не давалі, а складалі ў гаршчок. Аднойчы стаў паміраць стары, ён ужо аглух і аслеп і пачаў хаваць грошы пад печу. У хаце была невестка, але я не бачыў. Ён хаваў грошы і прыгаворваў: 100 чалавек галовы паложыць, а 101-му достанецца. А невестка кажа: 100 курыных. А дзед кажа: не, чалавече. Так яны доўга спорылі, але ж невестцы ўдалося яго перагаварыць. Стары памёр, невестка засякла 100 курэй, і ёй дастаўся гаршчок з золатам. Я одно пытанне, дзе яна взяла 100 курэй? І навошта тады было золата? Вырвала маленькую птушкафабрыку. Ну, уласна. Ну, я думаю, што уже завяршаючы патрошкі эту тэму, цікавая рэч, калі зніклі скарбы як феномен. Зараз, я думаю, мы не можам казаць, што новыя скарбы з'яўляюцца. Напэўна, не, але, ну, тьфу-тьфу-тьфу, што в Беларусі все было добра, могуць з'явіцца, таму што скарбы — это плён войнаў. Калі нестабільная сітуацыя вакол, чалавек закопвае скарбы. Таму менавіта чалавек, Беларусь — краіна скарбаў. То бок апошнія скарбы, як я ўжо казаў, 39-й год альбо часы вайны, савецкі час. А што людзям, уласна, закопваць? Вот што? Паперкі, савецкія рублі, все лежит там в збіркасе, там, ну і, карцей, это ўжо трошкі іншая сітуацыя. Ну, а ўжо 90-е гады чалавек з лішак сваіх грошаў хутчэй вот купіць кватэру, альбо яшчэ одну кватэру, ці яшчэ одну кватэру. То бок, як толькі, вот это таксама цікавы феномен, што як толькі сітуацыя в краіне хоць трошкі неяк стабілізуецца, напрыклад, тэма скарбу ўзнікае. Ты ўкладаешся ў нерухомасць, у нешта там, што табе будзе патрэбнае тут і зараз. Але як толькі сітуацыя становіцца нестабільнай, як, напрыклад, зараз мы можам сабе ўявіць, і з тымі ж кватэрамі, я думаю, што зараз в Беларусі это вельмі рызыкоўнае капіталаўкладанне. Шмат хто выехаў, ён і не можа ніяк сваю кватэру там абыграць. А от было б у чалавека там 20 чырвонцаў ці там мешочак. І лежалі бы яны, пакуль не вернуцца. Не, взял бы с собой, поехал бы в сумочку, погрузил и поехал. То бок скарб — это про мобильный капитал. И про такой вот капитал на чорны дзень, про тое, што вакол нешта нестабільнае, варожае асяроддзе, і таму трэба нешта схаваць. Ну, адкуль выралася біблійная притча про закапал таланты. Ну, то бок ты закапаў і нейкія сродкі і не пусціў іх в ход. А калі в краіне все окей, ты пускаеш там. Ёсць банкі, ёсць там розныя варыянты інвеставання, куды лепшае, чым схаваць у зямлю. Ну. Пазітыўная нота для заканчэння. Дзякуй за размову. Дзякуй.
Сябры, дзякуй вялікі за ўвагу. Калі вам была цікавая эта тэма, не забудзьце пра падабайку, рэпост і гэтак далей. Таксама, калі у вас ёсць персанальныя гісторыі пра скарбы, якія вы чулі, якія вам нехта распавядаў, пішыце абавязкова ў каментарах, будзем удзячныя. Нам будзе цікава пачытаць. І да новых сустрэчаў. До побачення.